Польскія казкі і паданні. Дванаццаць месяцаў. Даўным-даўно, а можа і не так даўно, за гарамі, за лясамі, а можа недзе недалёка, жыла сабе Зузя, сірата. Яна жыла разам з мачахаю ды яе дачкою Ружай. О, морква. Ням-ням. Я нічога не бачу. Што такое? Морква. Гэта твая. А гэта ягоная. Смачна. Што яны там вырабляюць? Я нічога не бачу, я галодная. Што за дзеўка? Куды зноў яе чэрці панеслі? Зузя! Дзе сняданак? Доўга яшчэ чакаць? Але ж я... Дзе дровы? Ці ты думаеш, што калі дом бацькавы, дык ты тут ужо гаспадыня? Трэба ад яе пазбавіцца. А хто будзе працаваць? Найміта возьмем. Выкінь гэта. Але калі ты так ужо любіш кветкі, дык ідзі ў лес ды назбірай фіялак. Як гэта? Ты не ведаеш, што такое фіялкі? Такія маленькія, пахучыя кветачкі. Фіялкі ўзімку? Ты не чула? Чаго стаіш? Не чапай, месяц свеціць. Трымай і прынясі яшчэ крыху суніцаў. Памятай, без фіялак да суніц не вяртайся. Ты памятай, без фіялак да суніц не вяртайся, не вяртайся. Нічога не скажаш, надвор'ечка на шпацыр. Трэба было папярэдзіць. Я б апрануў цяплейшае футра. А калі сур'ёзна, дык што ты тут робіш уначы? Мачыха паслала мяне па фіялкі ды суніцы. Як гэта? Узімку? Думаю, яны хочуць, каб я не вярнулася дамоў. Што ты кажаш? Я прыдумаў. Прыдумаў. Якраз цяпер прыгадаў. Лясныя браты. Можа, яны дапамогуць? Хто? Зараз даведаешся. Хадзем. Дзе гэта было? Я знайшоў дарогу. Давай сюды. Не, лепей туды. Гэта там, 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 там. Лясныя браты. Ідзі. Не бойся.
Что ты тут робишь, дитятка? Мачеха послала меня по фиялки до суницы. Без их ее домой не пустить. Узимку? Что за подлость? Подойди сюда да погрейся. Меня зовут Снежень, а тебе? Зузя. А это мои браты. Месяцы. Я ведал. Перший студень. Я ведаю. А это лютый, соковик, красовик, май, червень. Так, липень, жнивень, верасень, кастрычник, листопад, ну и я. Дык ты кажешь, фиялки ды суніцы? Не турбуйся, гэта можна зрабіць. Гэта заданне красавіка ды чэрвеня. Чего чакаешь? Збирай фиялки. Ты не бачила, где... А теперь час на суницы. Вось бы кто про мяне так подбал. Придалась б хотя одна морквочка. Щиро вам дякую. Памятай, ты завсёды можешь на нас разлічваць. Приходь, коли будешь у потребе. Яны сапраўдныя. Сапраўдныя. Дзе ты іх узяла? Дакладна ў лесе? Бадай, скрала ў кагосьці. Не скрала. Мне далі гэта браты месяцы. Так. А дзе ты іх сустрэла? У лесе, на паляне. Браты месяцы, кажаш. Ідзі спаць. Мачаха ды ружа раіліся да самай раніцы. Што ім фіялкі ды суніцы? Яны вырашылі паслаць Зузю па золата. Яны дачакаліся вечару, каб ніхто не бачыў, з чым Зузя будзе вяртацца. Вазьмі, каб не трэба было блукаць па лесе. Калі яны далі табе фіялкі ды суніцы, дык і золата дадуць. Чаго ж яны гэтым разам хочуць? Золото. Ну что ж, бяры. Награбі сабе вугольчыкаў. Не бойся, смело. Падстаў фартух. Дзякую. Калі яны яшчэ чагосьці захочуць, прыходь да нас. Мы цябе ў крыўду не дамо. Вялікі дзякуй. Якое ж гэта золата? Фокусы з морквай мне больш падабаліся. Золата. Сапраўднае золата. Чаму яна так мала прынесла? Ты куды? Нікуды ты не пойдзеш, сядай. Апавядай. Мачха доўга распытвала Зузю пра дарогу да братоў, пра паляну і лясныя чары. Урэшце яна вырашыла, што яны самі мусяць пазнаць таямніцу 12 месяцаў.
Ружечка, може, лепш я пайду. Калі яна магла, так і я дам рады. Не забудь, несі золото ў двух руках і адпачывай. Ну, нарешті. Гей, прачніцеся, місяці. Що ти тут робиш, дітятка? Ти Снежень? А гэта твоє брати. А ти хто? Я Ружа, сестра Зузі. Я прийшла по золото. Калі яна отримала, дык і мне положено. А ти упевненая? Чого ти чекаєш? Будь братов, нехай допоможуть тобі. Ах так, зараз тільки дров у вогонь подкину. Награбі собі вугольчиков. Я прийшла по золото. Ай, та че? У таким випадку возьми гэтае галлё, а яно пераменіцца ў тое, што табе положено. Урэшце. Атрымала? Так, зараз пераменіцца ў золата. Трэба забраць яго адсюль, каб ніхто не побачыў. Золото им захотелось. Мачаха с дачкой утекли, да зникли без следу. Азуза стала господыней у батьковой хате, да жила долго и счастливо.